Вітаю вас усіх со святом, з гэтым летнім, пригожим, теплым днем і з нашим упевненим кроком у нашу будучыню. Гэтае свято офіційнае свято незалежности, хотя мы ведаем, что гістарычна День незалежности 25 сакавіка. Это и есть сапраўдны День незалежности, и у будучыні мы будем яго так и святкаваць. Але гэты дзень мы таксама павінны адзначыць. І я хочу растлумачыць, чаму мы адзначаем гэты дзень. Таму што гэта этап да незалежнасці. У 90-м годзе, 27 ліпеня, была прынята дэкларацыя аб незалежнасці. Тады гэта была пустая паперка, так думалі чыноўнікі. І яны аднесліся даволі лёгкадумна да патрабавання Гарбачова, каб усе рэспублікі Савецкага Саюза прынялі дэкларацыю аб незалежнасці. І вось яны пачалі рыхтаваць гэтую дэкларацыю цераз пень-калоду, ніхто з іх працаваць асабліва не хацеў, падрыхтавалі нейкі там лядашчы праект, і все на гэтым. І вось тут у працу уключылася апазіцыя. Мы вельмі скрупулёзна працавалі над гэтым праектам. Практычна мы яго падрыхтавалі на 90%, улічваючы іхную ляноту і іхні сцэнічныя адносіны да таго. Яны думалі ўсё роўна адной паперкай меней, адной болей, яны прывыклі прымаць гэтыя паперкі, нічого з этого асабліва ўплываць на лёс іх не будзе. І вось калі у Верховным Савеце пачала гэта дэкларацыя прымацца, я прымалі 2 дні. Апазіцыя вельмі актыўна удзельнічала, змагалася за кожнае слово, за кожную фармулёўку. А трэба сказаць, што перад гэтым Народны фронт падрыхтаваў свой тэкст дэкларацыі аб дзяржаўнай незалежнасці. І на першай жа сесіі ён быў зачытаны, гэты тэкст дэкларацыі Народнага фронта. Тады яшчэ не было мовы аб суверэнітэце, аб дэкларацыі, тады яшчэ Гарбачоў не павярнуўся, як потым, але гэта ўжо Народным фронтам было падрыхтавана. І вось калі гэтую ўжо дэкларацыю абмяркоўвалі афіцыйную, Народны фронт вельмі шчыльны удзел прыняў. І асаблівыя былі спрэчкі па 11-му артыкулу. Усё ўдалося, нацыянальныя банкі, і імкненне да нейтралітэту, без'ядерная зона, і Чарнобыль, усё запихнули ў гэтыя 12 артыкулаў. І вось на 11-м артыкуле, это аб саюзным дагаворы, вось тут пачаліся вялікія спрэчкі. Тут номенклатура адчула, што нешта ім пагражае. І тут мы ўжылі такі псіхалагічны прыём, каб яны ўвесь час адчувалі, што гэта не іхная дэкларацыя, гэта апазіцыі патрэбна, гэта вот так, нейкая фармальнасць. І вот тут мы ўжылі такі псіхалагічны прыём, каб яны адчулі, што апазіцыі гэта не патрэбна, што гэта іхняя дэкларацыя. І мы на 11-м артыкуле, калі яны яго завалілі, дружна выйшлі з зала. Вышли просто, покинули, сказали, что мы не будем удельничать более обмеркования. Яны обурылися, як это так, яны супроть нас повстали. И дружненько одноголосно приняли декларацию. И мы, глядя на телевизор, аплодировали им. Это один выпадок, коли дурни посприяли батюшине. І ось пройшов час, надышоў 91 год, а дэкларацыя была, праваліўся путч. І тады трэба было дзейнічаць вельмі хутка, некалькі дзён прайшло, яны папамяталіся, і нічога не атрымалася. І вось тады, уявіце, каб не было такога дакумента, не было дэкларацыі. Што было прабіць? Трэба было нейкі ствараць новы дакумент, это пайшоў бы час, это абмеркаванне і гэтак далей. А декларация была готова. И тогда только треба было поставить ее на то, как лечить ее конституционным законом. Только на голосование. И вот то, что год назад, в 90-м году, оппозиция зробила, в 91-м году она ожицевила. Таким чином, 27 липня – это наша перемога. Это перемога Народного фронта, усей демократии на Беларуси. Это перемога нашей национальной идеи. Этот шлях почався 25 сакавіка 18 года. Был наступный крок, зроблений 27 липня. И черговый крок будет зроблений скоро,
але гэта будзе крок рашаючы. Жыве Беларусь! И мы не железные, мы с тленной надеей, и мы не глухие, ты, ворог, нам не кричи, мы вельможные, мы незалежные, нам ярмо не наденуть, мы кровичи, мы уже данные залежности, только от Господа Бога, белорусское небо с погардой, позирая на чужаков, з непозбежности, з разностежности, початок брала дорога, что в веки поведе нас на веки веков, з усходу и заходу хижия, нас теснили суседи, им хотелось нашей, им своей не хапало земли, и в котовнях мы выжили. Беларусь, молодица, спадарыня, леди, за твою незалежность на змагання отданых пошли. Живе Беларусь! Живе Беларусь!